З вами пара і аўтар Яўген Валошын. Уявіце сабе, што якія-небудзь 2 гады таму Лукашенко выдае ўказ пра парадак пераводу дзяржавы ва ўмовах вайны. Гэта выклікала паніку. Але ва ўмовах сённяшняга сюррэалізму як бы навіна і навіна, але дзеянні рэжыму Лукашэнкі сведчаць пра тое, пра што я кажу ўжо каторы месяц, што вайна ў Беларусі блізкая. І я яшчэ раз хачу прагаварыць дэталі, а таксама, калі гэта можа пачацца, у бок якіх дзяржаваў можа быць агрэсія і якая тут роля ўласна беларускай тэрыторыі, таксама пастаўлю вытрымкі размоваў з аналітыкам Сергеем Бульбам. Давайте па парадку. Цягам апошніх месяцаў афіцыйныя асобы рэжыма мусіруюць тэму пра правакацыі з боку Захада. І міністр абароны Хрэнін, і кіраўнік войскаў супрацьпаветранай абароны б'юць трывогу, значыцца, все, правакацыя Захада, Захад пойдзе вайной. Такія намёкі. Хоць абсалютна ніякіх няма падставаў казаць пра нейкія правакацыі, ну там нейкі дрон заляцеў на тэрыторыю Беларусі, дробязі. Польскі верталёт нібыта заляцеў у адказ на залёт беларускага верталёта, асіметрычны адказ. Нічога асаблівага. І вось 4 сакавіка з'яўляецца ўказ Лукашэнкі, як ён там дакладна называецца, о переводе госорганов и иных организаций на работу в условиях военного времени. Послухайте, ну что это, як не падрыхтоўка до войны? Паглядзіце на іншыя дэталі. Рэпрэсіі ў Беларусі працягваюцца. Вы ўжо выбары правялі, не яны душаць. Для чаго это робіцца? Для таго, як это было перад вайной, перад буйнамаштабным нападам на Украіну з тэрыторыі Беларусі. Яны абсалютна зачышчалі беларускі плацдарм для таго, каб тут не ўзнікла нейкага супраціву, там, у тым ліку партызанска. І тое ж самае робіцца сёння, так? Падрыхтоўка да вайсковых правакацый ці буйнамаштабнай вайны. Далей. Кашмараць чыноўнікаў усіх узроўняў, рассылаюць інструкцыі, папярэджваюць, што ўвогуле ні пра што нідзе не выказвацца. Ну, калі выказваецеся, то толькі ў рэчышчы дзяржаўнай палітыкі. І не дай Бог нічога не чытаць, ніякой альтэрнатыўнай інфармацыі. Гэта трактуецца як экстрэмізм, можам пасадзіць. Чытаць можна толькі савецкую Беларусі Белта, а я паглядзеў павестку на той жа Белце, так? Ну, ёсць, канешне, там, ведаеце, якое будзе надвор'е, там, нешта, там, трошкі сацыялкі, больш матэрыялаў пра спорт, што ў нейкім Задупінску, ў Расеі, там, прабеглі на лыжах, штурхальнік ядра взяў у Расеі нейкі медаль. А так, у асноўным, менты ваенныя. Вось сям'я міліцыянераў і муж і жонка малайцы, вось, культ сілавікоў. Военные ў Брэсце, значыцца, сілаў спецыяльных аперацый атрымалі кватэру. Глядзіце, як это перспектыўна служыць у сілах спецыяльных аперацый. Звярніце ўвагу на фотаздымкі, на прозвішчы людзей, што з імі будзе праз якія-небудзь паўгода. Вось будзе вельмі цікава прасачыць лёсы. Ну і вельмі адметныя дзіўныя паводзіны Лукашэнкі. Паглядзіце, як упэўнена ён сябе адчувае. Расфанабэрыўся, там, абяцаў транзіты, ўжо ніякіх там транзітаў на выбары ідзе. Адчувае сябе вельмі упэўнена. І я размаўляў з аналітыкам Сергеем Бульбам, ну пра што сведчаць менавіта такія паводзіны. А сведчаць яны пра тое, што Лукашенка за вось такую упэўненасць вельмі шчодра заплаціў, даўшы згоду на уцягванне Беларусі ў вайну і арганізацыю беларускага вайсковага плацдарму, калі вось паслухайце ўрывак гутаркі. Лукашенко ўвесь час стварае для сябе сітуацыю, каб сцвердзіць Маскве, што ён толькі адзін варты даверу і ён толькі адзін давядзе ўсё да канца, як ім трэба ўсё. І я кажу тое, што ён зараз пасля гэтых едзінага выбарчага дня, калі ён зноўку апірыўся, распушыў хвост, што называецца, ён адчуў, што сістэма работае, сістэма падпарадкоўваецца. Таму ён зноўку зараз будзе круціць это самае, но не згаджацца на ўмовы Масквы. І Расія, ў прынцыпе, часта яна мусіць з гэтым змірыцца, таму што яны ж не прынясуць нейкага там это самае з Масквы таварышча, не пасудзяць тут на трон. Калі ты звярнуў увагу, калі беларусы з расіянамі зараз падпісывалі пра пагадненне пра адзіную вот эту вот зону
зону экстрэмістаў. То бок фактычна усе экстрэмісты, якія ў беларускім спісе экстрэмістаў, яны павінны выконвацца ў Расіі. А каго мы бачым з беларускага боку сярод экстрэмістаў? Напрыклад, таго ж Суздальцева. І што мы бачым? Чамусьці канал Суздальцева ў тэлеграм-канале чамусьці кудысьці прапаў. Ён жа, бачыш, ён жа заняўся Мерсалімова, Суздальцаў. Яны чамусьці лічаць, што вот за гэтымі людзямі стаіць нейкі супраціў Беларусі ўнутры Беларусі. То бок яны не здарма за іх узяліся. Яны ці то аператыўная інфармацыя, ці то фэнтэзі падобная на аператыўную інфармацыю. Але ж яны чамусьці вырашылі, што Суздальцаў менавіта той, хто кантачыць з якраз гэтым супрацівам, які быццам бы ёсць унутры Беларусі. Таму, нягледзячы на ягоную імперскасць, як бы прарасейскасць, але ж паколькі ён асабіста ненавідзіць Лукашэнку, то яго трэба неяк прэсаваць. Ну і мы бачым, што Москва як бы так пачала рабіць крокі на сустрач этому. То бок у нас аўтаматычна ўзнікае пытанне, а што ж тады, на што ж пагадзіўся Лукашенко? І вот тут не можна выключаць, што якраз аперацыя і ўдзел беларусаў у аперацыі і ў правакацыях супраць адной з краін НАТО, што это якраз стала аб'ектам торгу. Я паўтаруся, што ініцыятар неўвядзення беларускага войска якраз у вайну з Украінай быў Пуцін, таму што ён цудоўна разумее, што беларусы не хочуць ваяваць супраць Украіны. І ён разумее, што тут аднымі заградатрадамі, якія ззаду будуць стаяць за спіной, не даваць беларусам уцякаць дамоў, то это ніяк не гарантуе, што беларусы не будуць перабягаць на той бок разам з тэхнікай. Вот это для іх найбольш небяспечнае. Так што это не кантроль Лукашэнкі, а это менавіта цвярозая логіка тое, што яны разглядзелі ўсе варыянты і не ўвялі беларусаў у вайну з Украінай. А наконт увядзення беларусаў у вайну з НАТО, тут, по-моему, протоколы уже другие. Яны бачаць, што беларусы, прапаганда расійская, яна значна больш дасягае поспеху на гэтым накірунку. Пагавары са звычайным, з любым малодшым афіцэрам, сярэднім афіцэрам, не абавязкова нават это Міністэрства обороны, той же МУС, у іх же в галаве тыя ж самыя апілкі. Европа, что там же засилие этих понимаете, там этих блакитных, там еще это загнивает. Польша збираецца заходнюю Беларусь напасці адабраць, трэба бараніць і гэтак далей. Да. Но я гавару, так думаюць не все, не такія ўжо там апілкі ў галаве у пэўных людзей. Ёсць разумныя вайсковаслужбоўцы. Ёсць, конечно. Але ж Расія просто бачыць, што, напрыклад, калі беларусаў ўсё ж таки запускаць, то не ў вайну супраць Украіны, а ў вайну супраць НАТО. Што яны значна з большай згодай пойдуць, і прычым там яны якраз не будуць пераходзіць на бок натаўцаў. Я таксама салідарны з думкай, што Лукашенко здаў Беларусь пад вайсковы плацдарм, абсалютна здрадзіў Беларусі. І ў выпадку чаго, даруйце, калі ласка, в Маскву, в адну з арабскіх краін, дзе ён грошы захоўвае. А тое, што тут мноства беларусаў могуць загінуць, і тое, што вайна можа перапахаць Беларусь, мне здаецца, яго это хвалюе менш, чым улада ў ягоных руках. У якіх накірунках можа быць агрэсія з тэрыторыі Беларусі? Я думаю, па-першае, канешне, што гэта украінскі накірунак. Канал «Беларускі гаюн» распаўсюдзіў інфармацыю. Я не ведаю, наколькі гэтаму можна давяраць, таму што немагчыма пераправерыць, но што сілы спецыяльных аперацый перамясцілі наўпрост да мяжы з Украінай, нібыта для аховы расійскага кантынгента. Вельмі дзіўная фармулёўка. Вось так і ёсць. Ці не з'яўляецца гэта падрыхтоўкай да новага наступу на Кіеў, тым больш, што ва ўкраінцаў праблемы, гутаркі пра снарадны голад, пра недахоп людзей, самы час дзейнічаць, 90 кіламетраў да Кіева, і ўсё, Украіна пад кантролем. Тэарэтычна, не дай Бог, канешне. Другі накірунак – гэта краіны Балтыі. Калі Украіна – это такі крэпкі арэшак, то краіны Балтыі, мне здаецца, вельмі ўразлівыя. Яны спадзяваліся всю дарогу, што ў выпадку чаго тут все прилетят натовские самолеты, тут же натовские войски выгонят любого ворога. Но ситуация в Украине показала, что якая грувасткая структура НАТО, і як яна павольна запрагае коні.
А што калі яны паспеюць адрэзаць Балтыю па сувалкаўскім калідоры? Тут таксама шмат спадзеваў, што там такі рэльеф, там лясы, там пагоркі, там немагчыма прайсці маршам. Но я думаю, што ў прынцыпе все магчыма. Пра Аўдзеўку казалі, што там такія ўмацаванні, што расейцы не пройдуць, узялі Аўдзеўку. І мне здаецца, што у час слабасці заходняй Еўропы такого шансу ў будучым больш не будзе. Вот зараз Пуцін будзе нападаць, спрабаваць усталяваць свой шматпалярны свет, каб заходнія краіны напалохаць вайной, адхапіць нейкія тэрыторыі. І тут гэты сувалкаўскі калідор, і тут магчымасці, хоць гавораць, там няма расійскага вайсковага кантынгента, прайсці, зайсці ў Эстонію ўздоўж Балтыйскага мора, дайсці да гэтага сувалкаўскага калідора і з накірунку Беларусі. Я думаю, што абсалютна такога шансу, як маюць зараз расейцы, яны больш мець не будуць, а ўзяць Балтыю пад кантроль шматразова лягчэй будзе, чым Украіну, з майго пункту гледжання. І вось папярэднічаць гэтаму будуць вайсковыя правакацыі. Як паказала гісторыя ў Донбасе, значыцца, што прыцясняюць рускамоўных, а у Літве, у Латвіі, нават у Эстоніі высветлілася, што там вось столькі рускамоўных. Это яшчэ за часамі Савецкага Саюза туды наўмысна перасялялі прыхадняў, якія да гэтага часу не інтэграваліся, глядзяць РТР і Расію-24, і вот будуць удзельнікамі вот этой вот гібриднай агрэсіі па сваёй ці не па сваёй волі, ці проста з-за дураты. І таксама раскручваецца ФСБшная правакацыя зараз у Літве. На жаль, улады Рэспублікі Літва вядуцца на гэта, што нібыта вот Літву хочуць захапіць літвіны, да? То бок, я не ведаю, такія людзі, як я, напэўна, да? Хто лічыць, што яны выхадцы з Вялікага княства Літоўскага, перападзяліць Вільню, што все вялікая небяспека, і з гэтым звязанае у тым ліку досыць жорсткае стаўленне да беларускіх мігрантаў, якія ўцякалі, нашыцца, ад Лукашэнкі. А зараз у тэлеграм-каналах такія з'яўляюцца правакацыі, пісаць графіці «Літвіны блізка, літвіны ідуць» на літоўскай мове, фатаграфаваць. За одно такое графіці даюць 15 еўра, каб распаліць варажнечу унутры Рэспублікі Літва у адносінах да беларускіх мігрантаў. Што это вы нашы сімвалы выкарыстоўваеце, нашу пагоню? Нібыта, так? Паслухайце, это, конечно, это вельмі прыкра, таму што я ўжо ультрапатрыёт, так? Я лічу так, што Беларусь это было ядро Вялікага княства Літоўскага, што это наша старадаўняя дзяржава, але не толькі наша. І значныя тэрыторыі сучаснай Украіны туды ўваходзілі. І, канешне, тэрыторыі сучаснай Літвы туды ўваходзілі. І самі па сабе беларусы это ж не проста славяне, гэта балтаславяне. Я недавно зрабіў генетычны аналіз, 25% балцкай крыві, это ж блізкі, сучасныя літувісы, блізкі для нас народ, і мы, і яны, мы прэтэндуем на спадчыну Вялікага княства Літоўскага, і ў будучым для нашага выжывання, для нашай будучыні, мы павінны быць у стратэгічным партнёрстве. Мы не можам сварыцца. Гэта і абарончы пояс Еўропы, і ўсёй заходняй цывілізацыі. Перспектывы новага геапалітычнага цэнтру супрацьвагу такім магутным дзяржавам, якія трошкі да нас ставяцца зняважліва, як да перыферыі. Мы павінны сябраваць, а вот у Рэспубліцы Літва вот так вот вядуцца на это ФСБшная правакацыя, это вельмі прыкра. Таму, я думаю, на жаль, склаліся перадумовы для гібриднай агрэсіі, але разам з тым ёсць і перспектывы, што вот эта жудасная сітуацыя зменіцца і прыйдуць заходнія краіны да кансэнсусу, што пільна патрэбна спыняць Пуціна, і это шанс для нас вырвацца са сферы ўплыву Расіі, вырваць гэты беларускі балкон з лапаў агрэсара. Паслухайце яшчэ адзін урывак гутаркі з Сергеем Бульбам. Калі з'явяцца нейкія ці чорныя лебедзі, ці нейкая сітуацыя, вот тут беларусы ўсё ж такі, я спадзяюся, праявяць свой характар. Потому что вот тое калектыўнае несвядомае, як называецца, калектыўная душа беларускага народа, яна наўрад ці прагне паглынання з суседнім народам. Тым больш наш беларускі, назову слова, ужасны эгрэгар, ён усё ж таки базуецца на ВКЛовскіх каранях. Вялікае княства Літоўскае, да.
якія ні з кім Москва больш не воевала, чым з намі. То бок я разумею, што вот это наша прага да свабоды, якая была ў канстытуцыях Вялікага княства літоўскага, нашага славянскага, да, прапісаная, тая прага да свабоды, што яна ўсё ж такі выйдзе на паверхню. Вот я год таму нават не мог уявіць сабе, што ўсё будзе настолькі пагана, і што вот будзе спраўджвацца такі негатыўны сцэнар. Это яшчэ не здарылася там вайсковых дзеянняў і правакацыяў у бок НАТО. Але, як казаў, ну, ёсць такія радкі, што вось і калі апошні рамантык перастане верыць гэта здарыцца, дык няхай гэта здарыцца. Сяргей, дзякуй вялікі табе за гутарку. Ну, давай ўсё ж такі не будзем так песімістычна глядзець, нават калі мы на сённяшні дзень губляем дзяржаўнасць, але ж у нас ужо сфармаваўся народ. Хто гаворыць, што беларусы это старая нацыя, як літвіны мы старыя, як беларусы мы яшчэ маладая нацыя, толькі фармуемся, але ж мы ўжо ўсвядомілі сябе. І вот это самы чырвона-белы, ён усё ж такі аб'ядноўвае ўжо колькі мільёнаў народу. Большасць, конечно, з іх змушаныя на сённяшні дзень выехаць на дыяспору, але ж і ўнутры багата засталося дастойных людзей. Так што я ўсё ж такі лічу, што ўвесь свет змушаны будзе ўсё ж такі стварыць эту антигітлераўскую кааліцыю, антипутінскую кааліцыю і пайсці ўсё ж такі дабіваць Москву ў яе кубле. І тады ў нас цалкам з'яўляюцца шансы, што ўсё ж такі будзе і Беларусь вызваленая, Мінск будзе вызвалены. І до этого моменту, ну, на самый горшы выпадак трэба да этого быць гатовымі, так. Дазвольце мне падсумаваць. Напад з беларускага плацдарму з вайсковай агрэсіяй яна, безумоўна, будзе. Лукашэнкаўскае войска, канешне ж, у вайну ўцягнуць. Рызыкаваць будзе ўвогуле кожны насельнік нашай краіны. І тыя вот пейзажы і рэаліі жыцця, якія я пабачыў ва ўкраіне, і беларусы вымушаныя будуць спазнаць. А паверце мне, нават калі над вамі ляціць шахет, то гэта зусім не мапед, это даволі пагрозлівая штука. А калі ён выбухае, а калі ў дамы патрапляе ракета, і ты бачыш руйнаванне вось на ўласныя вочы, это трошкі так страшнавата. Але такія часы. І вось падобныя рызыкі для Беларусі яны найбольшыя за апошнія 80 год.